Магілёўская гарадская капэла і народны артыст Беларусі Ігар Алонікаў на адной сцэне. У мастацкім музеі Мяпалу Масленікава у творчым тандэме прагучалі і класічныя творы, і сучасныя мелодыі. Музыка Баха гучыць на сучасных клавішных інструментах. Музыкі сцвярджаюць, што Бах і якасная эстрада цалкам натуральна могуць суседнічаць на адной сцэне. Такое прачытанне Баха – адна з бясконцых магчымасцяў яшчэ раз атрымаць асалоду ад бясмяротнага генія-кампазітара.